Задаем пытанні, дыскутуем і аналізуем. Радыёрацыя ў студыі Ўлады Карынеўскі. Ну і таксама вітаю нашага госця. Сёння гэта бізнэсовец, палітык і таксама блогер Александр Кнаровіч. Рацыя. Спадар Александр, а пачаць ведаеце, з чаго хачу. Між іншым, мы з вами калісьці размаўлялі, а вы сказалі, што можа і палітык Александр Кнаровіч, а потым так задумаліся троху. Палітык Александр Кнаровіч, можа зараз у вас ёсць адказ на гэта пытанне? Давайте гэта будзе гучаць як чалец Координацыйнай рады, а все астатняе будзе дзесьці па-за межамі. Палітык ці не палітык. Паглядзім, як будзе ў будучыні. Хацелася пра палітычную движуху таксама пагаварыць, але на пачатак пагутарым пра палітвязняў. Праваабаронцы так вось збіраюць па крупіцам гэтыя прозвішчы людзей, якія выходзяць, але што тут важнейшага для мяне? Пачаўся сам працэс. Александр Лукашенко выпускае палітвязняў. Ёсць нейкае такое у вас адказ на паверхні. Чаму ён робіць гэта менавіта зараз? Вось самае першае, што прыходзіць да думкі, чаму ён пачаў выпускаць палітвязняў? Ну, на жаль, мы тут павінны фантазаваць, бо ні ў каго, ні аднаго эксперта ці палітыка няма дакладных звестак, што адбываецца. Таму гэта ўсё такая зона фантазіі, майго ўяўлення, ці вашага ўяўлення, ці ўяўлення кагосьці іншага. Тое, што вось так на паверхні ляжыць, гэта тое, што ён рыхтуецца да выбараў 25 года, і таким образом, таким чынам намагаецца намацаваць нейкія стасункі з Захадам, паказаць, што не, ну давайте будзем за мной ўсё ж такі размаўляць, глядзіце, якія такі больш гуманны. Калі мы кажам пра захадныя страны, пра іх чыноўнікаў еўрапейскіх, то для іх што 1000 палітзняволеных, што 1400, і праз некалькі там месяцаў 60 ці 100 на волі, таму што ён падпісаў памілаванне. Няма ніякай розніцы. Палітзняволеных павінна быць 0, каб з ім пачалі аб чымсьці размаўляць. Таму ў вачах захаднага свету ён, канешне, не паправіць нейкі імідж, а ўнутры Беларусі у нас мы маем вельмі такое вельмі розная грамадскую супольнасць, якая ўжо падзелена. Тое, што ён працуе на свой асабісты электарат, які зараз амаль 30%, так для электарата ўсё роўна, ці ён выпускае, ці не выпускае. А на ўсіх астатніх гэта не будзе ўплываць. Таму я не веру ў то, што гэта такі наўмысная спроба падправіць імідж. Але, магчыма, он сябе ўяўляе свет не так, як мы з вами уяўляем. Адкуль у вас лічбы пра 30%? Палічылі чыноўнікаў, сілавікоў і каго яшчэ? Ну, слухайте, у нас былі ж все ж таки, былі апытанкі. Я все ж таки карыстаюся тымі лічбамі, якія былі 2 гады таму, калі такую апытанку рабілі, і яе прадстаўляў у тым ліку Філіп Беканаў. І таксама гэтыя лічбы прыкладна былі пацверджаны Вардамацкім, калі я не памыляюся, так? І вось гэтая прыкладна траціна беларусаў ўсё ж таки падтрымліваюць такі рух у мінулае. Рух у Савецкі Саюз, у БССР. Яны, конечно, уяўляюць себе, што гэта Лукашенко і гэта Путін. Гэта, напэўна, паміж імі ёсць некая розніца, але для мяне яна не істотная з пункту гледжання вось гэтага групы гэтых людзей. І так яна ўсё ж таки ёсць. Мы павінны разумець, што на выбарах ён не набраў 82%, але трохі болей за 30% ён набраў. Трэба паглядзець яшчэ на гэта. Мы ж вяртаемся да пытання беларускіх палітвязняў. Вось паведамлялі мы пра тое, што выходзіць так, яны час ад часу збіраюць інфармацыю праваабаронцы. А калі вы глядзіце на гэты працэс, так, усе гавораць, што да, мы шчаслівыя, палітвязні прыходзяць, маюць выходзіць, але узгадваюцца ж таксама 20 год, 21 год, шматлікія пратэсты, ахвяры, таксама ахвярнасць эмоцый людзей, якія выходзілі на гэтыя пратэсты. Сёння з перспектывы 2025 года, і мы яшчэ далей будзем пра гэта гаварыць. Вось у вас няма ніякага такога разчаравання, і вось гледзячы на палітвязняў, якія выходзяць, што, напрыклад, яны нейкім чынам, вось навошта гэта ўсё было сёння? Ведаеце, я лічу, што не час себе неяк себе вінаваціць за тое, што не адбылося. Я пачаў пісаць некую серыю таких артыкулаў, тому што у меня ёсць вялікае жаданне ўсё ж такі распавесці свой асабісты погляд. Яна будзе, напэўна, 6 ці 8 частак, пакуль выйшла толькі 2. Удакладніце, гэта што будзе? Гэта будзе нешта друкаванае такое з вашым аўтографам? Конечно, у сеціве.
Конечно, у сеціве іншы канал не такі добры, як Рацыя публікуе іх на сайце у сябе, ну а я потым на наступны дзень выкладаю у сябе на Фейсбуку. І пакуль там выйшла толькі две часткі. Першая частка была аб гістарычным шыза, у якім мы знаходзімся, і сэнс у тым, што у перспектыве няма ніякай, ведаеце, няма ніякага такого спалучэння падзей, якая прывялі бы да дэмакратызацыі Беларусі ў наступныя, ну, не меней, чым за 6 гадоў. То бок 6 гадоў – гэта мінімум, які будзе доўжыцца наша гістарычная Гэта шыза. такі ваш прагноз, нам яшчэ 6 гадоў Гэта трываць. гэта мінімум, таму што я распавядаю ў першай часткі гэтага артыкула, чаму гэта так, і таму што няма прагнозаў, які быў бы для нас добры. Другая частка была якраз прысвечана, яна пазаўчора увечар выйшла ў мяне на Фейсбуку, яна якраз была прысвечана тым вынікам 2020 года, у тым ліку той, аб чым вы казалі, но большасцю яна была аб невывучаных уроках, не зробленай домашняй працы па выніках 2020 года, а мы сапраўды не зрабілі, не паглядзелі самі на сябе і не зрабілі ніякіх высноў з таго, што адбывалася. Не задалі пытання не тое, хто вінаваты, таму што хто вінаваты, ну, не маюць вялікага сэнсу, сказаць, вось, как бы, Ваня зрабіў нешта не так, напрыклад, да, і давайте яго спалім на плошчы дзесьці у Беластоку ці у Варшаве ці ў Вільні. Гэта няма сэнсу. А вось паглядзець на тое, што было зроблена не так, каб не паўтарыць у будучыні, у гэтым есть вялікі сэнс. Таму, как бы, ну, магу наших гледачэй даслаць на мою старонку Facebook, я там распавядаю на свой погляд на тыя памылкі, якія мы зрабілі. Ну а далей будзе размова аб тым, хто такія мы, як адрозніваюцца беларусы ўнутры і беларусы, тыя, якія зараз засталіся ў эміграцыі, якія ў нас есть магчымасці і непасрэдна, што мы можам рабіць, каб на наступным кроке, наступна наша акно гэтых магчымасцей была ўсё ж таки больш паспяховым. Таму тое, аб чым вы кажаце, аб тое, што выходзяць палітвязні, якія павінны выхадзіць з расчараваннем, так, яны павінны выхадзіць з расчараваннем. Гэта нармальныя чалавечыя эмоцыі. Я таксама адчуваў сябе не вельмі добра, калі выйшаў з калоніі і зразумеў, што я зусім і ў іншай краіне знаходжуся, так? Але ўсё ж такі, ну, трэба працаваць далей, ведаючы, што будзе далей, ведаючы. Рацыя. Ведаеце, пачыналі мы з вами размаўляць вось усміхаючыся, а зараз, мне здаецца, нібыцца вы увесь 2020 год перакрэсліваеце. А я вось колькі вас ведаю, мне здавалася, што не было такіх думак у вас, а зараз вы яе агучваеце. Перакрэсліваеце гэты 2020 год, усе мы зрабілі памылку, бо часта гучаць такія каментары. Ні ў якім разе памылкі зрабілі палітыкі. У нас ёсць некая колькасць палітыкаў. Так давайте таго палітыка спалім на плошчу Беластоку. Ні ў коім разе, таму што няма ў гэтым ніякага сэнсу. Ёсць абмежаваная колькасць людзей, якія прымалі ўдзел у рашэннях, куды ісці, што рабіць, як заклікаць народ да нейкіх дзеянняў. І яны памыліліся, гэта відавочна, што яны памыліліся. Стратэгічныя такія былі памылкі, калі ласка, можаце прыгадаць, вось сказаць, што вы маеце на ўвазе, можа, нейкае прозвішча, хто вінаваты? Калісьці Кавалькова была ва ўсім вінавата, але зараз можа. Я не буду казаць прозвішча менавіта таму, што я ўжо казаў, што няма ў гэтым сэнсу паліць гэтых палітыкаў на той ці іншай плошчы, так? Але памылкі былі зроблены, і першая памылка, канешне, рэвалюцыя не робіцца па нядзелях. Немагчыма гэта рабіць вось так, і тыя людзі, якія заклікалі да гэтага, павінны былі ўсведамляць, што будзе ад такіх рашэнняў. А ўсе астатнія ўсё ж такі вынікі я прапаную паглядзець на маёй старонцы, але гэта, ну, некая колькасць палітыкаў, а ў нас ёсць мільёны, якія прагаласавалі за перамены, у нас ёсць сотні тысяч, якія выходзілі на плошчы беларускіх мест, так? І гэтыя людзі зрабілі подвиг, гэта подвиг вялікай годнасці. Мы паглядзелі адзін на аднаго, хто мы такія, хто такія беларусы сапраўды ў 21 стагоддзі. І вось у гэты час у меня няма ніякага расчаравання. Гэта
прыгожай еўрапейскай мы прыгожай еўрапейскай нацыі, якой вялікае Спадар будучыня, Александр, я просто вялікае хацеў бы вам прыгадаць, што вы ж таксама ў беларускай палітыцы апазіцыйна з'явіліся пасля 2020 года. конечно. Ні ў кого ў нас не было ўвогуле, ну, умоўна кажучы, нейкага досведу, так, як вырашаць гэтае пытанне, каго куды весці. Смяяліся так над хлопцамі, якія здымалі абутак, калі станавіліся на лаўкі. І я таксама вельмі часта чую, што трэба было браць зімні і так далей, і так далей. Ну, ёсць у вас адказ на гэта пытанне? Ці У тым няма? ліку і таму, што у нас усіх не было такого досведа, я і не прапаную тыкаць пальцамі ў кагосьці асобна, і я прапаную размаўляць аб тым, што было зроблена не так, каб не паўтарыць будучыні, а не для таго, каб кагосьці вінаваціць і зрабіць з яго, не ведаю, тое самае, што мы з вами уже неаднойчы казалі. Але 20-й год гэта подвиг народа. І я ні ў коім разе не прапаную адмовіцца і ставіцца да яго з непавагай. Гэта такі ж самы подвиг, як подвиг народа ў часы Другой сусветнай вайны. Таму я, калі вы так меня пачулі, то гэта азначае, што я нешта недакладна казаў. Палітыкі і іх дзеянні асобна, а людзі, якія былі на плошах, якія галасавалі за перамены, канешне, асобна. Вы казалі пра тое, што не падабаецца вам нацыянальная лідарка Светлана Ціханаўская. Вось гэта слова нацыянальная вам не падабаецца. Калі ласка, хачу пачуць вашу аргументацыю, што не так з гэтым. Што не так з гэтым словам і з тым, што Так. Светлана Ціханаўская лідарка. Па-першае, я бы сказаў так, што мне здаецца, што мы ўжо ў хвасце гэтага канфлікта. Мне здаецца, што ўсё ўжо адбылося, што бакі сказалі ўсё, што хацелі сказаць. Па-другое, што мяне ўсё ж такі не спадабалася, у чым цалкам ёсць некая прычына, у чым соль гэтага канфлікту. Не ў тым з'яўляецца ці не з'яўляецца Ціханаўская абранай прэзідэнцкай Рэспублікі Беларусь. Яна, вядома, з'яўляецца. І не ў тым, каб яе неяк абрынуць з яе, не ведаю, трона ці фатэля, ці сказаць, што вось яна дрэнная, а вось нехта другі добры. Ні ў коім разе. Ёсць пытанне, ведаеце, з чым я сутыкнуўся, што была для мяне вялікай такой здзівосткай. Ёсць пытанне дэмакратычнасці саміх дэмакратычных колаў. Вось гэта для мяне вялікае было адкрыццё, расчараванне і пытанне, якое стаіць зараз. Як гэта выглядае? Тое, што пытанне, што будзе з Ціханаўскай пасля 25-го года стаіць, гэта было вядома і раней. Яго магчыма было вырашыць вельмі рознымі шляхамі, не абавязкова тое, што мы прапанавалі выбары. Магчыма, магло быць нейкі іншы шлях падтрымання яе статуса прэзідэнт-элект. Але што ў выніку зрабілі? У выніку 3 структуры, 2 з якіх наўпрост падначаленыя самой Светлане Ціханаўскай, а 3-я ускосна, амаль падначаленая, гэта Коордынацыйная рада, падпісалі дакумент, які быў прысвечаны зусім іншаму пытанню. Ён быў прысвечаны суадносінам паміж гэтымі 3 структурамі. І ў ім внутры адзіным пункцікам працягнулі гэтую думку. І меня гэта абурыла. Таму што мне гэта падалося вельмі так закрытым, нешчырым і недэмакратычным. І калі я выступаў і нешта казаў з гэтай нагоды, я казаў менавіта аб гэтым. У мяне няма наогул ніякага асабістага стаўлення да Светланы Ціханаўскай, і тое, што яна выконвае функцыю такого прадстаўніка беларускага народа ў кантактах з замежнікамі, гэта вельмі добра. Я не жадаю, каб нехта іншы гэтую функцію выконваў, бо яны зрабілі ўжо шмат гэтых паездак, намацавалі шмат сувязі, і яны будуць карысныя для беларусаў у любым выпадку. Але вось гэта стаўленне, калі ты ціхенечка працягваеш праз іншы дакумент які-небудзь адзін пункт, меня уразіла і абразіла. І таму мы былі такія громкія. Што ж датычыцца менавіта нацыянальнай лідаркі, давайте запытаем нашых гледачоў, ці адчуваюць яны, што Светлана Ціханаўская з'яўляецца менавіта нацыянальнай лідаркай. Так, але хто мае быць нацыянальным лідарам? Не знаю, Пазняк, Ягораў, Пракоп'еў, можа, Кныровіч будзе нацыянальным лідарам, так, і што перашкаджае ўсім гэтым людзям таксама стаць нацыянальнымі лідарамі і сабраць каля сябе прыхільнікаў?
Як выглядае нацыянальны лідар? Вот вось у маіх вачах. Я не прэтэндую на тое, што я Гэта чалавек, ве за якім стаяць таксама людзі, якія яго падтрымліваюць, якія лічаць, што гэта нацыянальны лідар. Я просто не ведаю, ці іх мае быць багата, ці іх мае быць шмат, ці не абавязкова, каб іх было шмат, а каб яны проста крычалі грамчэй. Мне падаецца, той, хто крычыць грамчэй, дакладна не з'яўляецца нацыянальным лідарам. Ён звычайна кажа так, што яго чуваць, даже калі ён гаворыць ціхонечка, ціхенька. Но мне падаецца, што нацыянальны лідар гэта ўсё ж такі той, хто бачыць будучыню, якой павінна быць краіна. Той, хто бачыць гэты шлях, той, за кім ідуць людзі добраахвотна, а не таму, што яго на візітуцы нешта напісана. І той, які, ну ведаеце, ўсё ж такі ставіцца да нацыі цалкам, не паасобку, не как так асобна адзін да аднаго, а цалкам. І ў тым ліку ён павінен вырашаць канфлікты паміж рознымі часткамі і прапаноўваць штосьці ад сябе. І мне падаецца, што такія людзі сустракаюцца там у жыцці краіны адзін раз на стагоддзе. І, на жаль, мне здаецца, што зараз для Светланы Ціхановскай гэта вялікі быў бы аванс. Калі мы выйдзем за межы гэтай дэмакратычнай бурбалкі, то людзі не ведаюць ні маіх поглядаў, ні поглядаў Латушкі, ні поглядаў Светланы Ціхановскай, ні Лібецькай. І таму невядома, што будзе, калі нам здарыцца так выйти за гэтай межы. Нам у гэтым шыза не меней, чым 6 гадоў жыць, а можа і болей. І таму вось гэтыя вельмі павярховыя гэтыя хвалі, якія вось гуляюцца, гэтая пена аб тым, што там Кныровіч працуе на Лукашенка, ці Егораў прапануе прызнаць Лукашенка, ці там нешта яшчэ іншае, яны все сыдуць, мы праз год, пра паўтара, праз 2 не будзем успамінаць пра іх. Мы будзем казаць, спадзяюся, пра нешта іншае, нешта большае. Таму у мяне няма вялікага жадання нешта адказваць, у тым ліку праз радыё. Рация. Спадар Александр, ведаеце што, хацеў бы яшчэ вярнуцца да гэтых вашых 6 гадоў, так? Вось я за іх зачаплюся. Ваш прагноз такім чынам выглядае, ён аптымістычны гэты прагноз, ён больш негатыўны гэты прагноз, вось што нас чакае. Ну, окей, не 6 гадоў, можа наступныя паўгады, як мінімум 2025 год, выбары там нейкія рыхтуюцца, і якія, ці бачыце вы нейкія такія добрыя сцэнары для Беларусі, не ведаю, на паўгады, на 6 гадоў, а вось ўсё пра 6 гадоў. Чаму 6 гадоў? Я хачу хутчэй. Я падкрэслю яшчэ раз, гэта мінімум. Все астатнія сцэнары больш негатыўныя. Ну, давайте паглядзім, што нас чакае наступныя там паўгода ці год. У нас будуць адбуцца выбары, як быццам прэзідэнта, на якіх зноў пераможа Лукашенко. У меня няма ніякіх сумневаў, што ён не будзе заціваць гэтыя гульні аб тым, што ён прадседатель ВНС, а нехта пойдзе на яго пасаду. Няма ніякіх сумневаў, пойдзе ён сам і будзе падоўжваць кіраваць так, як ён кіруе. А далей мы маем такое становішча. Калі у нас не адна дыктатура, а 2 адразу. Яна і ў Крэмлі, і ў Драздах. З Расіі так завязана ўсё? Беларусь завязана з Расіяй паводле вас? Вельмі цесна і не разрыўна. Так, ну уявіць сабе, што сёння памірае Лукашенко. Ну сёння. Гэта азначае дэмакратызацыю Беларусі. Гэта будзе наступны тэхнічны прэзідэнт, які будзе цалкам падкіроўвацца гэтым Крэмлём. І, магчыма, ён і вообще, ну, наогуле ён прывядзе Беларусь да фармальнага ўжо ўключэння ў састаў Расіі. Таму смерць Лукашенка нічога не вырашае сёння. Ці можам мы сябе ўявіць становішча, пры якім памірае Пуцін і прыходзіць адразу дэмакратыю Беларусі? Таксама гэта не вырашае. Ці можам сябе ўявіць нейкі вынік, фінал вайны паміж Расіяй і Украінай, які будзе ўплываць на тое, што ў Беларусі? У сённяшнім становішчы, калі Лукашенко не перайшоў мяжу войскамі ў бок Украіны, гэта азначае, што так, мы будзем за жалезнай заслонай, мы будзем падпарадкоўвацца Кремлю, і якое бы не было там цяжкае паражэнне для Расіі, ўсё роўна улада ў Крэмлі будзе тая, якая ёсць зараз.
Ці можам мы сабе ўявіць пераход нейкага палка Каліноўскага у прыход яго ў Беларусь? Не можем, потому что полк Калиновского является часткой узброеных сил Украины и не мае такой магчымасці. Больш за тое, ніякая краіна у Европе не мае магчымасці пабудаваць беларускае войска, каб прыйсці ў Беларусь. Гэта немагчыма. Гэта юрыдычна немагчыма. Ніхто не падтрымае гэты план. Таму мы знаходзімся ў цяжкім становішчы менавіта таму, што мы маем две дыктатуры адразу, а не адну, якая магла б быць неяк па-іншаму разгортваць падзеі. Таму, каб у Беларусі адбыліся дэмакратычныя змены, павінна адбыцца адразу две нейкіх падзеі. Вось так, Путін і Лукашенко разбілись на адным самалёце, і унутры у Расіі пачаўся такі бунт, Анекдотики спрэчка. советские узгадываеце про тое, што тут напэўна памятаеце гэты анекдот савецкі, так? Калі летяць тры прэзідэнты, і адзін другому кажа, што вось калі мы зараз разаб'ёмся, як ты думаеш, хто будзе найбольш шчаслівы альбо перажываць? Найбольш перажываць будуць той народ, прэзідэнта якога з намі няма. Ну так, менавіта так. Да, добры анекдот. Так вось, калі мы пачынаем, я зараз вам распавядаю тое, што было напісана ў першым посце пра гістарычныя шыза. Так вось, калі мы пачынаем аб гэтым ўсё ж такі уважліва мысліць і распавядаць, узважваць гэта ўсё, мы разумеем, што павінна, чтобы адбылося адразу две нейкіх падзеі, супадзення іх, для таго, каб был вось гэта акно магчымасцей наступнае ў Беларусі. І ніякім натуральным чынам, ніякай эвалюцыі пакуль гэта не відаць. Тое, што у Расіі павінна пачацца такая ўнутраная смута, я ўпэўнены. Але гэта не праз год і не праз два. Расія у любым выпадку атрымае паразу ў гэтай вайне, таму што перамога была бы, калі б яны за 3 дня прыйшлі ў Кіев. А любы вынік гэтай вайны у сённяшнім выглядзе для Расіі гэта праблема для Пуціна, і калісьці ён павінен будзе спыніць і мець справы з вынікамі гэтай вайны. Прабачце, у кантэксце Беларусь вы лічыце, што ўсё задушана, вы гаворыце пра хваляванне ў Расіі, а ў Беларусі вось і па вашых адчуваннях зараз усё задушана? Мы бачым, як цалкам выкрэсленая грамадзянская супольнасць, мы бачым, як сродкі масавай інфармацыі працуюць толькі з-за мяжы, мы бачым, як немагчыма арганізаваць нічога. Гэта становішча падобнае да Савецкага Саюза. Я памятаю, як было ў Савецкам Саюзе, і сябе ўявіць, што нехта выйдзе на плошчу ў Савецкам Саюзе, было цалкам немагчыма, гэта не працавала. І таму у мяне няма ніякіх спадзяванняў, мы атрымалі велізарную траўму 2020 года, і нам патрэбен час, каб нарасло новае пакаленне беларусаў. І наша роля ў наступных падзеях вельмі ускосная. Большая роля вас, як медыа, як журналіста, чым, напрыклад, Коордынацыйнай рады. Гэта вельмі важныя, дарэчы, словы, дзякуй вам вялікі. А не верыце вы абсалютна ў нейкі такі плынны пераход, так? Напрыклад, у Гішпаніі ж так было, калі Франка памёр, і яны, бачыце, вельмі спакойна перайшлі ў дэмакратыю, і зараз дэмакратычная краіна. Паслухаўшы вас, я так разумею, што ў такі сцэнар вы ўвогуле не верыце зараз з перспектывы, скажам так, сённяшняга дня. Я ў яго веру, але праз некаторы час мінімум праз 6 гадоў. Таму што калі гэта было бы зараз, то Крэмль не даў бы зрабіць гэты плаўны пераход кудысьці. Для гэтага патрэбна, каб Крэмль быў заняты сваімі асабістымі справамі, каб ён зноў там ваяваў дзесьці ў Татарстане ці ў Чачне, каб яму было не да Беларусі. І тады гэта было б магчыма. У сённяшнім становішчы гэта было бы цалкам немагчыма. Але тое, што вы слушна заўважылі, што калі мы узгадаем тыя падзеі, якія былі, напрыклад, у Савецкам Саюзе, не было ж рэвалюцыі. Быў такі плаўны пераход таксама. Так? І я больш веру ў іх, але ў працяглым часе. Вось гэтыя 6 гадоў, здаецца, мне такое ўражанне, што нешта вы ведаеце, але не хочаце з гэтым з намі падзяліцца. 6 гадоў, столькі разоў прагучалі гэтыя 6 гадоў. Ёсць Шрайбман, які кажа 27 год. Калі вам патрэбна штосьці хутчэй, то глядзіце Шрайбмана і кажыце пра 27.
Спадар Александр, дзякую вам вялікі. Не ведаю, больш пазітыўна хочацца завершыць нашу размову, але вы усміхаецеся, так? Чаго сумаваць? Аб чым сумаваць? Мы з вами ўсё ж такі жывыя. Мы маем магчымасць распавядаць нашым гледачам нашыя думкі, маем магчымасць падтрымліваць адзін аднаго. Я цалкам веру ў тое, што Беларусь гэта еўрапейская, сучасная, дэмакратычная краіна, і тое, што зараз адбываецца з намі, гэта ненатуральна. Таму у меня такой вельмі добры настрой, нягледзячы на тое, што вось такія, што гэта ўсё будзе не хутка. Ну, трэба працаваць на будучыя перамены, трэба рабіць тое, аб чым я казаў, домашнюю працу, каб не паўтарыць той опыт з палітыкамі, той опыт, які быў у 2020 годзе. Но гэта ў нашых магчымасцях, гэта ў нашых руках. Дзякуй вялікі вам за гэту размову. Беларуская радыёрацыя ў розных фарматах. З намі быў блогер, бізнэсоўца, палітык Александр Кныровіч. Дзякуй вялікі.